Прывітанне, даражэнькі. Сёння пятая частка «Богам ночи ровные» Сергея Писецкого. Не забывайте про то, что в описании тайм-код, чтобы мой трындёж, что пропустить. Коли подобается такой формат, ставьте подобайки, расшарвайте это видео, потому что для кого ж я роблю, коли не для вас, для інших людей. И пишите что-нибудь в комментах. Что-то эти мои видео вельми слабо комментуются. Шкода. Можна ж было ж абмеркаваць, напрыклад, тое, што в дадзеным творы вынікае. От час будзе крыху пра святкаванне 1 траўня, напрыклад. Напишите, як вы памятаете свое святкаванне. Хотя святкаванне это громко сказано, мабыць, адзначэнне этого дня, калі вы жылі яшчэ ў савецкі час, то тады. І ці ўяўляе что-то, нешта для вас гэты дзень цяпер? Калі шчыра, для мяне нічога. А ў нас краіне ён дагэтуль адзначаецца і афіцыйна свята. Итак, пятая частка «Ровные, богам ночи ровные» Сергея Писецкого. Хвилиночку. Крыху не вельми адчуваю безікі со здоровьем простыл. Таму могуць быць некаторыя артефакты. Не звяртайце асаблівай увагі. В астатнім рэдкі выпуск, калі мне самому спадабалася, як я читаю. Итак, пятая частка. Пятая частка. Дзённік Романа Забавы. Менск, 30 красавіка 1923 года. Сёння раніцай мяне выклікаў камісар Старкоў. Ён прыязна павітаў мяне, прапанаваў сесці за сталом і пачаставаў папіросай. Гэта мяне здзівіла. Я адчуў, што нешта не так і што трэба быць вельмі асцярожным. Зрабіўшы надзвычай прастадушную фізіяномію, я ўзіраўся ў свайго начальніка з абагаўленнем і адданасці. Калі ён пачаставаў мяне папяросай, я наўмысна ўставіў яе ў вусны не тым канцом, зрабіў выгляд, што вельмі збянтэжаны, і сказаў: «Хацеў бы вам падзякаваць за прызначэнне на такое добрае месца працы. Калі ласка, Ніна Андреевна мне вас вельмі рэкамендавала. Зрэшты, і экзамен вы здалі выдатна. Той ваш адказ пра вайсковыя лініі сувязі я лічу вельмі». Камісар варушыў пальцамі ў паветры, быццам шукаючы адпаведнае слова, разумным. Мне здавалася, што ў ягоным голасе гучыць іронія. Я сунуў левую руку ў кішэнь, взяўся за рукоятку браўнінга і расплыўся ў захапленні. «Таварыш камісар, мяркую, кожны з нас мусіць працаваць з усіх сіл і все свае здольнасці аддаваць на карысць Савецкага Саюзу. Вы так думаеце?» Рука камісара ўвесь час блукала каля кнопкі званка. Я разважаў гэтак. Калі пазвоніць і пакліча людзей, каб мяне арыштаваць, то ўсаджу яму ў грудзі пару куляў, выскачу праз вакно на двор. Гэта было магчыма, бо кабінет Старкова знаходзіўся на другім паверсе. Але камісар не пазваніў. Зноў пачаставаў мяне папяросай, але цяпер я не паддаў яму агню, бо для гэтага трэба было б дастаць з кішэні левую руку. Урэшце Старкоў прамовіў: «Вы хочаце паехаць в школу механікаў у Смаленску?» «Натуральна. Гэта адкрывае перад вамі кар'еру. Я ахвотна вас падтрымаю, але спярша мушу пераканацца, ці сапраўды вы варты таго, каб вамі займацца?» «Так, вельмі вас прашу. Я буду працаваць як найлепш». «Ведаю. Але трэба рабіць яшчэ штосьці апроч працы». Я чакаў працягу.
Камісар запаліў папяросу і разам з дымам выпусціў мне ў твар сказ. Трэба асцерагацца. Ці няма шкоднікаў, сабатажнікаў, контррэвалюцыянераў. Вы мяне разумееце? Так. Ось, напрыклад, Карнеўская, якая ў акумулятарнай працуе. Зойміцеся ёю. Яна здаецца мне падазронай. Зрабіце перад ёй выгляд, што вы незадаволены савецкай уладай. Наракайце і гэтак далей. Разумееце? Але асцярожна, каб не спалохаць. І сачыце, якое гэта на яе зробіць уражанне. Галоўнае, сачыце, ці не сабатуе яна працу. Не толькі яна. Увогуле пільнуйце ўсіх наўкола. А калі заўважыце нешта падазронае, паведамляйце мне. Разумееце? З задавальненнем. Я б у любым выпадку гэта рабіў, як лаяльны грамадзянін, а тым больш цяпер. Ось і добра. А што да школы механікаў, дык гэта залежыць толькі ад вас. Да пабачэння. Гэтая размова мяне вельмі пацешыла. Ёсць расійская прымаўка. На лаўца і звер бяжыць. Так і са мною сталася. Трэба толькі разумна лявіраваць, каб не засыпацца і не перабольшыць. Цяпер, калі б камісару данеслі, што я адмоўна выказваюся пра савецкую ўладу, ён бы толькі палічыў, што гэта доказам маёй стараннасці, згодна з ягонай інструкцыяй. Шкада Карнеўскай. Яна робіць добрае ўражанне. Ды здаецца мне, што ей пагражае некая вялікая небяспека. Аднак папярэджваць яе нельга. Спачуваю чалавеку вельмі, але на першае месца стаўлю сваю працу, тую сапраўдную. Вы уявіць сабе не можаце, як прыемна мне выконваць сваю ролю. Я пачуваюся бясконца вышэйшым за ўсіх людзей, якія мяне атачаюць. Часта мне здаецца, што я існую ў двух асобах, а думка ідзе ў двух кірунках і няспынна працуе самакантроль. Са сваёй новай роляю я цалкам зжыўся. Мае рухі, мова, выраз твару, жэсты, экстракт з таго, што я падгледзеў у маіх калег-тэхнікаў. Вось жа, я сам стаў тыповым прыкладам савецкага тэхніка. Разам з тым я інфарматар камісара Старкова і, самі ведаеце хто. Менск, 30 красавіка 1923 года. Ад 28 красавіка, калі мы з Болікам прыехалі ў Менск, жыву ў Данеўскай. Толькі на абеды хаджу ў савецкую сталовую нумар 2. Даўней там была кавярня «Селект». Данеўская загадвае камуністычным домам адпачынку. У яе шмат працы, яна часта выязджае з Менску. Апроч таго, піша штосьці ў галіне гісторыі рэвалюцыйнай барацьбы. Я не вельмі добра яе зразумеў. Яна сказала, што я магу пасяліцца ў яе ў зале. Учора Данеўская зайшла в залю вечарам. На галаве ў яе была завязаная мокрая хустка. Скардзілася на моцны галаўны боль. Я прапанаваў ёй зняць боль рукамі. Яна сказала, што гэта немагчыма, але на маю просьбу згадзілася паспрабаваць. Тады я ёй сказаў, што гэта не толькі магчыма, але нават абсалютна пэўна. Я сам стараўся ў гэта паверыць, іначай гэта не атрымліваецца. Я паклаў пальцы ёй на лоб, а далоні на скроні. Спачатку моцна трымаў яе галаву ў далонях, а пасля штораз слабей. Я верыў, што гэта дасць вынік. Урэшце Данеўская сказала слабым голасам: «Дзіўная рэч, у мяне зусім не баліць галава». Я вельмі ўсцешыўся. Цяпер вы ў гэта верыце? А вы сапраўдны чараўнік. Яна неяк дзіўна на мяне паглядзела. Ведаю я гэтыя позіркі. Так мужчыны глядзяць на жанчын. Яна усміхнулася і выйшла з залі.
Праз колькі хвілін вярнулася, яна была ў нейкім лёгкім халаціку. Спытала мяне, ці хачу я гарбаты. Я адмовіўся. Яна уважліва, амаль тужліва глядзела мне ў вочы. Я адчуў яе настрой і зразумеў, што ў яе на уме. Мне было прыкра, бо яна мяне зусім не вабіла. Данёўская падышла да мяне і моцна пацалавала ў вусны. Яе далоні былі гарачыя, вільготныя, а вусны холодныя. Яе нервовасць і перарывістае дыханне былі мне, непрыемныя. Але я стараўся не даць ёй адчуць гэта. Я хацеў неяк перавесці сітуацыю ў жарт і пазбавіцца яе, але не ведаў, як гэта зрабіць. А працягу гэта здарэння прыкра пісаць. Яна пакусала мне шыю, падрапала спіну, была мокрая ад поту і раптам расплакалася. Можа, у яе была гістэрыка, бо я гэтага не разумею. Я пачаў супакойваць яе. Тады Данёўская взяла мокры ад слёз твар, узняла мокры ад слёз твар і сказала ціха, перарывістым голасам: «Я разумею, мяне ўжо нельга кахаць, позна ўжо. Всё жыццё працавала, і катарга, і ўсё для людзей. У яе быў выгляд малой пакрыўджанай дзяўчынкі. На шчочках выступілі чырвоныя плямы. Тады я сказаў: вы мяне не разумееце, гэта іншае. Калі вельмі шануеш кагосьці, цяжка сябе перамагчы». Яна нахмурылася, думала, пасля паглядзела мне ў вочы і сказала коротка і цвёрда: «І лжэш, брыдкая я, вось чаму, брыдкая, старая. Я цяпер бачу, што яшчэ і дурная». Яна хутка апранулася і выйшла з залі. Я доўга не мог заснуць. Пачуваўся ў чымсьці вінаватым. Хоць бы Болек прыехаў. Ён хацеў 1 траўня паглядзець парад. Цяпер другая падчастка называецца «Чырвоны травень». Другая падчастка гэтай кнігі. Яна даволі своеасабліва падзелена на раздзелы. Паехалі. Мы на гора ўсім буржуям узаем, усе зямны пажар раздуем, усе зямны пажар у крыві, Господи, благослови. Роман застаўся ў кватэры адзін. Усе пайшлі ў горад рыхтавацца паводле інструкцыі камендатуры да параду. Роману было сумна. Ён узяў кніжку Леніна «Дзяржава і рэвалюцыя», сеў на ганку і, грэючыся на сонцы, чакаў Клядзінскага. Праз гадзіну, калі ён ужо страціў быў надзею яго ўбачыць на вуліцы, пачуліся цвёрдыя, хуткія крокі і пасвістванне кірпічыкаў. Грымнула брамка, і на двор увайшоў Болек. Забава міжволі усміхнуўся, гледзячы на сябра. Клядзінскі ўяўляў сябе выдатны ўзор бальшавіка. Тыповы, яскравы, будзёнаўка нядбайна ссунутая на патыліцу. Нага на рэмені, рукі ў кішэнях, но ў вачах пагарда да ўсяго і да ўсіх. Гэта лепей за самыя дасканалыя дакументы. Ну як вы тут, таварыш Смолін? Мабыць, нікога больш дома няма. Пайшлі ў горад. І цудоўна. Мы таксама хутка туды пойдзем. Мы абодва ўвайшлі ў кватэру. У зале Болек шпурнуў на стол будзёнаўку і заваліўся на сафу. Хвілю ляжаў з падкладзенымі пад галаву рукамі, пасля сеў, запаліў папяросу і сказаў, гледзячы кудысьці ў кут: «Ведаеш, нервы ўжо не вытрымліваюць. Прабачце, задыхаюся сярод гэтых гадаў. Як убачу бальшавіка, як пагляжу іх, яму гэтаму хаму ў вочы, так мне адразу ў грудзях колей, і зубы самі скрыгочуць. Добра змагацца з людзьмі, да якіх хоць грам павагі мае. А тут скрозь альбо баязліўцы, альбо сволачы, альбо махляры. Воршы ледзь скандал не зрабіў. Прыязджаю. Паказваю дакументы, што я ўпаўнаважаны культурна-асветнага аддзелу штаба Заходняга фронту.
Прибыў для праверкі дзейнасці асветных органаў. Такая, ведаеш, ліпа-ліпавая. Бо я делаў такого няма. Я другі год ім па мазолях тапчуся, бібліятэкі ці фармую, ці ліквідую. І ніхто мяне не выкрые. Ну, значыць, скачуць гады каля мяне на 2 лапках. Паказваюць клубы, чырвоныя куткі, бібліятэкі. Я натуральна знайшоў недагляды, недахопы, адхіленні. Бачу кнігу Толстога «Вайна і мір». А што гэта? Пытаюся. Толстой, кажуць. А вы ведаеце, хто быў Толстой? Вялікі пісьменнік, адказваюць нерашуча. Граф ён быў, разумееце? Паразит з буржуазнай клясавай свядомасцю. Якая вайна і мір? Троцкі ў Берасці сказаў, ні вайны, ні міру. І ніякіх такіх кніжак не павінна быць. Трэба дбаць пра развіццё класавай свядомасці салдата, а не даваць яму лухту розную пра геройства імперыялістычных прыслужнікаў. Зразумелі? Натуральна зразумелі, а мяне, відаць, лічаць поўным ідыётам. Клядзінскі замоўк. Роман спытаў. А як работа? Работа ў парадку. Все было гатова. У мяне ў воршы добры інфарматар. А пра дробязі тады гэтыя самі паклапаціліся. Зрабіў пару дзесяткаў здымкаў, а ўвечары пайшоў на адмыслова для мяне зладжанае прадстаўленне безбожнікаў. У жыцці нічога дурнейшага не бачыў, таму пахваліў. Яны ўсцешыліся вельмі. Я ім загадаў рабіць такія прадстаўленні раз на 2 дні і прымусам заганяць туды салдатаў. А брыднуць ім гэтыя безбожнікі горш за Бога. Запросілі мяне на вечеру. Адзін з гадаў шэптам кажа: «Можа, таварыш, возьмем чарку за паспяховае развіццё здабыткаў рэвалюцыі?» «Добра», кажу. Адразу гарэлка з'явілася. Адзін чырвонаскуры абвясціў тост за Савецкі Саюз, яго вялікіх правадыроў і пагібель буржуазіі. Усе выпілі. А я папіросу запальваю. Глядзяць на мяне. Адзін пытаецца: «А вы, таварыш?» «Я?» кажу. «Я алкаголю не ўжываю. А для добра Саюзу, гонар нашых любімых правадыроў і на пагібель буржуазіі рупліва працую. Мяркую, што і вы так павінны рабіць. Аднак разумею слабасць чалавечай натуры, і на вас за гэта не ўкрыўдзе». Ім нібы па галавах нехта трэснуў. Сядзяць, маўчаць і толькі пераглядаюцца. Во сукін сын! Будуць памятаць, таварышы Громавы. Засыпляся ты з гэтымі інспекцыямі. Я? Ніколі. У іх такі балаган, што калі б запыталі пра мяне штаб Заходняга фронту, там не хутка зарыентаваліся б. Ведаеш, я сабе распрацаваў такі метад. Ніколі не хавацца па малінах. Лепей жыць у ГПУ, чым у сяброў, якія ведаюць, што я шпіён. З ворагамі я сабе дам рады. З сябрамі горш. І ты гэта запомні. Найнебяспечнейшы вораг – гэта сябар. 100 разоў зрабі яму добра. Забудецца. Адзін раз зрабі дрэнна, всё жыццё памятаць будзе. Менску заўжды ў Данеўскай спыняюся. Хто ж здагадаецца, што ў яе шпіён жыве? Вядомая рэвалюцыйная дзяячка, камуністка. У тым жа доме яшчэ 2 камуністы жывуць. Палітрук Савеня і супрацоўнік следчага аддзелу. Хіба можа там быць праверка? Хіба якая зычлівая суседка зверне ўвагу, што і калі туды прыходзіць і што робіць? 100% гарантыя. «Расскажи мне, – спытаў Роман, – што цябе звязвае з Нінай Андрэевнай?» «Нічога. Выпадковае знаёмства. Пасля часам адведваў яе. Добрая душа. Галоўнае, што справядлівая. Я яе сапраўды паважаю. Яна пайшла на кампраміс з уласным сумленнем, уступіла ў партыю. Не можа сабе гэтага дараваць. Ніякая ідэя не зробіць з гада анёла, а прыстойны чалавек паўсюль заўжды прыстойным застанецца». Роман па пэўным ваганні апавёў сябру учорашняе здарэнне з Данеўскай. Клядзінскі доўга маўчаў, пасля сказаў:
Кепска выйшла. Для жанчыны гэта знявага. Для такой, як і яна, асабліва. Дык я ж не мог. Не скажу, што гіджуся, бо яна досыць мілая, хоць і страшная. Але не ведаю, не магу табе патлумачыць. Ведаеш што, сказаў Клядзінскі. Все бабы аднолькавыя, мэбля ва ўсіх тая самая. І ў прыгожых, і ў брыдкіх. А яна, можа, лепшая за іншых, бо на яе ніхто не квапіцца. І відаць, што гарачую кроў мае. Можа, таму, што вельмі разумная, мне на такіх смеласці не хапае. Бо гэта ж так вульгарна. Вось і саромеюся. Мне ўвесь час здаецца, што жанчына мяне падазрае ў тым, што я на яе толькі як на самку гляджу, ацэньваючы яе вабноты. А ты не так глядзіш? Не, ну, само сабой гляджу. Власна кажучы, перадусім так і гляджу. Я табе параю, што рабіць з Данеўскай, сказаў Клядзінскі. Напіся. На п'яную галаву не будзеш сарамлівы. Пасля Раман апавёў сябру пра вынікі экзаменаў і размову з камісарам Старковым. Клядзінскаму гэта вельмі спадабалася. Давядзецца час ад часу кагосьці здаваць. Але ж, разумееш, выбірай такіх гадаў, якія іншым дакучаюць альбо вішуюць. Перадусім, пастарайся даведацца, хто там інфарматары ГПУ. Ці маеш добры схоў? А? Пакуль не, але збіраюся неўзабаве знайсці. Пакуль жыві у Ніны Андрэевны. Старайся быць з ёй у найлепшых адносінах. Не зашкодзіць мець у рэзерве надзейны прытулак. Апроч таго, ад яе можна цікавыя рэчы даведацца. Канец другой часткі. Калі падабаецца, стаў падабайку, пішы камент і падпісвайся на канал. І абавязкова расшарвай это відэа. Это вельмі важна для прасоўвання дадзенага контента. Таму што вельмі мала засталося рэальна беларускамоўных блогераў, якія яшчэ дагэтуль працуюць. Да пабачэння.